Усім прывітання, з вами Зміцер Лукашук, і мы, як звычайна, ў гэты дзень, у гэты час сустракаемся з нашим экспертам, гісторыкам, палітычным аглядальнікам Александром Фридманам і абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, давайте мы пачнем нашу сённяшнюю размову вось з таких лічбаў і такой навіны. Па-першае, статыстыку апублікавала польская памежная служба па спробах нелегальнага пераходу беларуска-польскай мяжы за 3 апошнія дні мінулага тыдня. Так вось, таких спробаў толькі афіцыйна было зафіксавана 390. Ну, такая сярэдняя лічба, здаецца, і шмат, і не шмат, тут з чым параўноўваць. І яшчэ одна навіна, на якую вы звярнулі увагу, што менавіта сёння на мяжу Польшчы і Беларусі прыехаў кіраўнік Міністэрства ўнутраных спраў Нямецчыны Александр Дабрындат. Што гэта азначае? Усё ж таки польска-беларуская мяжа, палякі за яе адказваюць і адказваюць добра, але навошта было міністру нямецкаму ехаць туды на гэтую памежную тэрыторыю? Давайте, напэўна, пачнем з лічбаў, як гэтыя лічбы разумець. Тут шэраг фактараў. Лічбы ўзрастаюць, але лічбы летам узрастаюць заўсёды. Тут нічога надзвычайнага ў прынцыпе з першага моманту няма, паколькі летні перыяд, ён ўсё ж таки для нелегальнай міграцыі з умоваў надвор'я, напэўна, самы спрыяльны. Такія ж тэндэнцыі назіраюцца ў розных кутках Еўропы. Гэта першы момант. Ёсць яшчэ один фактор, які ўплывае на нелегальную міграцыю. Гэта тая палітыка, якая праводзіцца ў еўрапейскіх краінах, і тыя дыскусіі, які ў Еўропе вядуцца, ўзмацненне барацьбы з нелегальнай міграцыяй, каардынацыя дзеянняў, ну і нават куды больш рашучыя дзеянні з боку той жа Германіі, краіны, напэўна, асноўнай, у якую імкнуцца патрапіць мігранты. То бок, гэта інфармацыя пра тое, што палітыка ўжо больш жорсткая і будзе яшчэ больш жорсткай, і можа з умовы, каб патрапіць у тую ж Германію, будуць бліжэйшым часам яшчэ больш складаныя, чым гэта сёння. Гэта інфармацыя паступова распаўсюджваецца і ў розных краінах, з якіх прыязджаюць мігранты. Таму гэта падштурхоўвае тых людзей, якія жадаюць паспрабаваць, так бы мовіць, па прынцыпу, ну хто ведае, што будзе заўтра, лепш паспрабаваць сёння, чым адцягваць на заўтра. Гэта важны момант. Ну і палітычны чыннік, канешне, ён вельмі важны. Кожны раз, калі ўзмацняецца нелегальная міграцыя, адразу ўзнікае дыскусія пра палітычную ролю. Ці гэта, напрыклад, у выпадку Беларусі і Расіі Путін разам з Лукашэнкам, якія спрабуюць выкарыстаць міграцыйнае пытанне для дэстабілізацыі становішча ў еўрапейскіх краінах, дакладна ведаючы, што гэтае міграцыйнае пытанне адно з самых складаных, адно з самых палючых. Калі ўзяць іншыя кропкі, якія зараз у кантэксце нелегальнай міграцыі адыгрываюць важную ролю, той жа грэчаскі остраў Крыт, які ў мінулым не быў такім цэнтрам міграцыі, то і там назіраецца вельмі моцны поток людзей, якія імкнуцца з Лівіі патрапіць у Грэцыю, то бы мовіць, у еўразвяз. І там таксама ўзнікаюць пытанні, а што гэта адбываецца? Гэта выпадковая тэндэнцыя, альбо, напрыклад, гэта палітычнае рашэнне лівійскага лідара Хафтара, які, палітычным лідарам яго назваць цяжка, ён кантралюе значную частку Лівіі, але зноў жа узнікае гэтае пытанне, не будзем здавацца ў акалічнасці лівійскай палітыкі, ці гэта палітычны крок, альбо гэта ўсё ж такі тэндэнцыя з палітыкай не звязана. І звычайна тыя люди і тыя эксперты, якія займаюцца эміграцыяй, па пытанням нелегальнай міграцыі, прыходзяць да высновы, што палітычны чыннік, ён безумоўна прысутнічае. Ён прысутнічае як на лівійскім напрамку, так і на беларуска-расійскім напрамку. Зараз вяртаюся да міністра ўнутраных спраў Добрынта, чаму ж ён усё ж такі вырашыў прыехаць на мяжу, тым больш, што як бы выглядае гэта ўсё досыць
супярэчліва. Яшчэ на мінулым тыдні ён сустракаўся ў Германіі со сваім польскім калегам і іншымі міністрамі ўнутраных справаў еўрапейскіх краінаў, дзе яны гэтыя пытанні нелегальнай міграцыі абмяркоўвалі. Тое, што ён вырашыў усё ж таки паехаць, гэта спроба прадэманстраваць добрыя стасункі паміж Германіяй і Польшчай і добрае супрацоўніцтва паміж Германіяй і Польшчай, тым больш што зараз як бы не найлепшая з аднаго боку Германія, якая не прымае больш нелегальных мігрантаў, не прымае ў тым сэнсе, што людзі, якія патрапілі праз Польшчу і нават імкнуцца папрасіць прытулак у Германіі, іх накіроўваюць, хай не ў вялікай колькасці, але накіроўваюць у польскім напрамку. З другога боку, Польшча ўвяла памежны кантроль на мяжы з Літвой, на мяжы з Германіяй. Гэта ўсё такія досыць супярэчлівыя рэчы, і відавочна, што стасункі на дадзены момант усё ж такі не найлепшыя. То бок Германія імкнецца падкрэсліць велізарную ролю Польшчы ў змаганні з нелегальнай міграцыяй, выразіць сваю падтрымку Польшчы, і таму ў гэтым кантэксце, напэўна, міністр Добрынд вырашыў наведаць польска-беларускую мяжу як такую знак салідарнасці, ну і таксама падтрымкі. Адначасова ж абмяркоўваюцца розныя супольныя нямецка-польскія праекты па ахове гэтай мяжы. У Германіі выдатна разумеюць, што гэта не толькі польская праблема, што тыя людзі, якія трапляюць праз Беларусь у Польшчы, яны звычайна ў Польшчы не збіраюцца заставацца, яны жадаюць пайсці далей, накіравацца ў заходнееўрапейскі бок, пераважна у напрамку Германіі. Таму тут супрацоўніцтва сапраўды вельмі важна, і тут абмяркоўваецца пытанне выкарыстання, напрыклад, нямецкіх дронаў для аховы польска-беларускай мяжы. Нават ёсць і гэта вельмі цікавыя еўрапейскія праекты, каб тых жа супрацоўнікаў нямецкай федэральнай паліцыі, менавіта федэральная паліцыя займаецца аховай мяжы, і сёння тых людзей, якія працуюць на польска-нямецкай мяжы, каб накіраваць іх на беларуска-польскую мяжу, каб яны там разам з сваімі польскімі калегамі больш эфектыўна змагаліся з нелегальнай міграцыяй. Тут візіт з аднаго боку сімвалічны, ён падкрэслівае значэнне таго, што адбываецца зараз, таго міні-міграцыйнага крызіса. Я не буду называць гэта вялікім крызісам, гэта невялікі крызіс пакуль, але крызіс пэўны на мяжы ўжо назіраецца, і каб прадэманстраваць рашучасць і гатоўнасць змагацца з гэтым крызісам супольнымі намаганнямі, ну і даслаць, напэўна, таксама пэўны месседж беларускім уладам і расійскім уладам, што вы глядзіце, тое, што зараз робіцца на мяжы, гэта ўспрымаецца не толькі як польская праблема, гэта ўспрымаецца як еўрапейская праблема, і адпаведная рэакцыя будзе еўрапейская. Ну, такім чынам супраца нават на беларуска-польскай мяжы будзе як мінімум, калі там не еўрапейскіх пэўных службаў, то польска-нямецкае такое супрацоўніцтва будзе, але наколькі гэта будзе такім стрымліваючым фактарам, наколькі гэта падзейнічае так, што міграцыйныя атакі спыняцца? Тут шмат што залежыць ад агульнага кантэксту. Калі, напрыклад, сапраўды у Мінску і ў Маскве вырашаць больш сур'ёзна паўплываць, і не паўплываць, лепш сказаць, пагоршыць сітуацыю на мяжы, дык поток мігрантаў будзе павялічвацца, і адпаведна на мяжы нас чакае абвастрэнне. Тое, што зараз робяць Варшава і Берлін, гэта хутчэй прэвентыўна, што мы разумеем, што там адбываецца, мы бачым вашыя мэты, мы зразумелі, што вы жадаеце, і нават не спрабуйце. Будзеце спрабаваць, будзе горш вам. Перайсці мяжу гэтыя людзі не здолеюць, яны застануцца на беларускім баку, а значыцца, вам прыйдзецца разбірацца з гэтай тэмай. Вось пэўна такі месседж на дадзены момант жадаюць паслаць Мінску і Маскве. У якой ступені Мінску і ў Маскве пажадаюць пайсці на абвастрэнне, гэта пытанне адкрытае, і гэта відавочна залежыць не ад волі Лукашэнкі. Тут кантэкст больш сур'ёзны і больш глобальны. Калі ў рамках гэтай гібриднай вайны, якая ідзе, вайны Расійскай Федэрацыі
супраць еўрапейскіх краінаў. Зараз яна толькі ўзмацняецца, таму што менавіта еўрапейскія краіны з'яўляюцца галоўным маторам падтрымкі Украіны у вайне з Расіяй. Калі будзе прынята рашэнне паспрабаваць пагоршыць сітуацыю еўрапейцаў на вось гэтым фронце, на міграцыйным напрамку, ну тады сітуацыя можа быць вельмі напружанай бліжэйшым часам. Калі зробяць усё ж такі выснову, ну там цяжка і там не надта у нас і атрымаецца, бо добра яны ахоўваюць мяжу і перайсці яе досыць цяжка, то бок што ў нас простое, што мы імкнемся пагоршыць сітуацыю еўрапейцам, сітуацыя ў нас саміх можа пагоршыцца, ну тады можа і будуць паводзіць сябе Путін з Лукашэнкам больш стрымана. Сітуацыя пакуль няпэўная. То есть мы бачым пэўную дынаміку, таму і адпаведныя крокі Варшавы, таму і адпаведныя крокі Берліна, усё гэта ўспрымаецца сур'ёзна, але пакуль гэта безумоўна не ідзе ў ніякае параўнанне з тым, што назіралася ў 2021 годзе. Пакуль выглядае хутчэй так, што беларускі бок дазваляе, можа ў пэўным сэнсе дапамагае, але робіць гэта досыць пасіўна. Так, як гэта было ў 2021 годзе, як гэта было арганізавана і ў якім маштабе гэта было арганізавана, пакуль гэта не назіраецца. Ну і Лукашенко паводзіць сябе стрымана. Но зараз ёсць яшчэ адзін фактор, гэты 18-й пакет санкцыяў, які закрануў таксама і Беларусь. То бок з боку Лукашэнкі гэты пакет, гэта відавочны сігнал, што нейкага паляпшэння стасункаў з еўрапейцамі пакуль не прадбачыцца. І гэта можа быць для яго дадатковай матывацыі зрабіць еўрапейцам праблемы. Але тут трэба ўлічваць, у яго ёсць вельмі адмоўны вопыт 21 года. І ён дакладна ведае, што ў Еўропе, калі прымаюцца санкцыйныя пакеты супраць Расіі пераважна, там ёсць спрэчкі, там ёсць розныя меркаванні, іншае. Калі гаворка ідзе пра міграцыю, пра барацьбу з міграцыяй і санкцыі супраць тых, хто займаюцца міграцыйнымі праектамі супраць Еўразвяза, тут пытанняў звычайна няма. Так што калі абвастрыцца сітуацыя на беларуска-польскай альбо на беларуска-літоўскай мяжы, і ў Еўропе прыйдуць да высновы, што гэта штучны праект беларускіх уладаў пры расійскай падтрымкі, без расійскай падтрымкі, ну хутчэй так успрымаецца ўсё як расійскія праекты, а Лукашенко толькі як выканаўца, так ці інакш. Тут пытанняў і праблемаў прыняць новы санкцыйны пакет супраць Беларусі не будзе. Я думаю, што ўсё ж таки Лукашенко у дадзенай сітуацыі не зацікаўлены у дадатковым абвастрэнні. Так што я не чакаю вялікага крызіса, але ізноў жа сітуацыя можа знешнепалітычная так развіцца, што там будзе недаразлікаў Лукашэнкі, можа адбыцца і гэта. Ну я сапраўды вот глядзіце паўтора, як вы кажаце, 21 года такого масавай атакі, там просто калоны гэтых жадаючых перайсці нелегальна мяжу хадзілі уздоўж плота памежнага. Такога наўрад ці будзе, такога няма. Але я гляджу відэо, якое выкладывае тая ж самая польская памежная служба спробаў пераходу, і відавочна, што па-першае радыкалізуюцца тыя, хто спрабуюць перайсці. Ужо быў забіты адзін польскі салдат, то кідаюць каменнямі, то палкамі з цвікамі тыркаюць, то яшчэ невядома што, я ўжо не кажу пра падкопы. Больш за тое, начальнік літоўскай памежнай заставы, капчамісцінскай памежнай заставы, а гэта вось застава, дзе сутыкаюцца межы Літвы, Польшчы, Беларусі, вось такая там. Ангельс Кіселюс перакананы, што гэтых спробы, дакладней, трэніруюць гэтых вось будучых патэнцыйных нелегальных мігрантаў да іх спробы перайсці мяжу. Больш за то ён кажа, што хутчэй за ўсё дзесьці на беларускай тэрыторыі ёсць пабудаваны такі імітатар пэўнага кавалка мяжы, на якім трэніруюць пераскокваць гэтую мяжу. То есть гэта ўсё кажа пра радыкалізацыю, пра тое, што рыхтуюць такія групы
рэзкія, і гэта можа стаць нейкім трыгерам, каб ну яшчэ больш накаліць на мяжы сітуацыю з аднаго боку, з другого боку спыняць сумеснымі намаганнямі палякі з немцамі, умоўна кажучы, вось таких вось радыкальных мігрантаў, яны застаюцца ў Беларусі, ці не створаць яны праблем беларускаму грамадству? Я напэўна пачну з апошняй часткі. Што тычыцца праблемаў беларускаму грамадству, ну Лукашенко ж тут вырашае гэтае пытанне звычайна досыць радыкальна. Калі мы возьмем, напрыклад, еўрапейскі кантэкст, асабліва заходнееўрапейскі кантэкст, калі людзі ўсё ж такі патрапілі, напрыклад, з такіх краінаў як Судан, Эрытрэя, Сірыя, Іран, Афганістан і гэтак далей, то дэпартацыя гэтых людзей на радзіму, калі нават такія рашэнні будуць прынятыя, яна вельмі складаная. Гэта арганізаваць вельмі складана. Вось, напрыклад, на мінулым тыдні быў дэпартацыйны рэйс у Афганістан, накіравалі розных людзей, грамадзян Афганістана, якія не атрымалі прытулак у Германії і пра якіх вядома, што яны займаліся рознымі крымінальнымі справамі. Гэта і грабеж, таксама забойствы, гвалт і іншае. То бок на падрыхтоўку вось гэтага рэйса, калі я не памыляюся, там было 80 асобаў, якіх дэпартавалі ў Афганістан, толькі на гэта прайшоў досыць працяглы час, і гэта былі вельмі складаныя перамовы з пасярэдніцтвам Катара, бо Германія не прызнае ўладу талібаў, і адпаведна дэпартаваць у Афганістан напрамую, калі ты не прызнаеш тую ўладу і зразумела ведаеш адначасова, што гэтых людзей могуць і катаваць, і забіваць там, то бок і іх правы будуць парушацца, то арганізаваць гэта ўсё ў рамках дзеючага заканадаўства гэта вельмі складана. І зноў жа, калі нават было прынята гэтае рашэнне і было рэалізавана на мінулым тыдні, то былі пратэсты розных актывістаў, якія лічаць гэта абсалютна непрымальным, у незалежнасці ад таго, што рабілі гэтыя людзі, які іх статус, але яны лічаць непрымальным проста дэпартацыю, факт дэпартацыі ў такую дзяржаву, як Афганістан з адпаведным рэжымам. То бок, калі мы возьмем беларускі кантэкст, то ў беларускім кантэксце такія пытанні не ўздымаюцца. Будуць прыменены адпаведныя меры, будуць падрыхтаваны самалёты, і ўсіх, каго Лукашенко пажадае, ён без вялікіх праблемаў з тэрыторыі Беларусі прыбярэ. Ну, дарэчы, так жа было і ў 21 годзе, калі беларускія ўлады зразумелі, вось гэтых людзей ўжо пераправіць не атрымаецца. Ну, калі б Лукашенко быў такі сартэчны чалавек, які так спачуваў бы сапраўды гэтым людзям, то ён бы мог прынамсі прапанаваць тым жа грамадзянам Ірака і Афганістана, іншых краінаў застацца ў Беларусі, працаваць у Беларусі. Ну, гэтага ж нічога зроблена не было, пра гэта гаворка ў прынцыпе не ідзе. І Лукашенко дакладна ведае, якія настроі ў беларускім грамадстве. Мы ж бачым, што адбывалася некалькі месяцаў таму, калі ўзнялася гэтая дыскусія наконт працоўнай сілы з Пакістана, якая хваля была ў беларускім грамадстве, якое пэўнае абурэнне прысутнічала. І ў гэтым выпадку, зразумела, сітуацыя такая ж. Таму беларускія ўлады і робяць усё, каб толькі ў людзей не складвалася ўражанне пра тое, што гэтыя людзі, якія апынуліся на тэрыторыі Беларусі, што яны могуць там застацца. Так што ў гэтым сэнсе, я думаю, праблем для Лукашэнкі не будзе. Другое пытанне – гэта сапраўды роля беларускіх уладаў у сённяшнім міграцыйным крызісе. Калі мы паглядзім публікацыі, якія з'яўляюцца, іх насамрэч не шмат на Захадзе, але яны з'яўляюцца. Проста ў Польшчы іх куды больш, зразумела, бо гэта польска-беларуская мяжа. Калі паглядзець усё ж такі іншыя заходнія выданні, напрыклад, нямецкія, французскія, там увогуле, брытанскія, там увогуле тэма асабліва не цікавая, у Германіі з'яўляюцца публікацыі на гэтую тэму, і тое, што мы зараз бачым на мяжы, там разглядаецца пераважна нават не як лукашэнкаўскі праект. Гэта разглядаецца як праект расійскі. Гэта досыць прыкрыя для Лукашэнкі публікацыі, бо ён там звычайна прадстае ў якасці расійскай марыянеткі, якая проста выконвае пэўную ролю ў расійскім праекце з дапамогай нелегальнай міграцыі, пагоршыць становішча, дэстабілізаваць сітуацыю ў Еўразвязе. Дарэчы, пытанне
пытанне самастойнасці Лукашэнкі ў гэтым кантэксце яно адкрытае. З 21 года мы бачым там тое, што нас з дадзены момант вядома, там была відавочна расійская падтрымка, але ў пэўнай ступені беларускія ўлады таксама дзейнічалі самастойна. Зараз вось все, што тычыцца гэтых абвінавачванняў про тое ж там рыхтуецца, там дапамога ідзе, там же пытанне ў тым, тыя людзі, якія потрапілі ў Беларусь, яны радыкалізуюцца альбо іх радыкалізуюць. Іншая справа, можна ўявіць сябе, дарэчы, і першае, паколькі гэта тыя людзі, якія аддалі амаль усё, што ў іх ёсць, каб потрапіць у Беларусь, і яны разлічваюць на тое, каб потрапіць у Европу. Яны не разлічваюць на тое, што можа гэта не атрымацца, што іх вярнуць. І калі ты знаходзішся ў такім становішчы, ты аддаў усё, і вось гэтая мара еўрапейская, яна такая блізкая, то, канешне, гэта стан роспачы. У стане роспачы некаторыя людзі гатовыя пайсці на радыкальныя крокі. Тут не трэба забывацца, што гэтыя людзі перажылі на сваёй радзіме ў той же Сірыі альбо ў Афганістане і іншых краінах. То бок у гэтым сэнсе яны у прынцыпе, як мне падаецца, шмат хто з іх гатовыя да радыкальных крокаў. Іншае пытанне ў тым, ці захвочвае іх беларускі бок. І вось тут гаворка ідзе пра гэтыя самыя абвінавачанні. Ці ёсць там нейкія падрыхтоўчыя комплексы, дзе ім паведамляюць, як лепш сябе паводзіць, іншае. Гэта тое, што, дарэчы, вядома з 21 году. Вось пытанне, ці ёсць гэтая тэндэнцыя зараз. Пакуль ёсць абвінавачанні, но і з літоўскага боку, і з польскага боку гаворка не ідзе пра доказы. Калі будуць канкрэтныя доказы, што такія цэнтры існуюць, што падрыхтоўка там ідзе, ну тады пытанне выйдзе на якасна новы ўзровень, і калі гэта насамрэч так, то тут я думаю, што Лукашэнку чакае ў гэтым выпадку новы пакет санкцыяў. Вось. Но думаю, што улады беларускія, калі яны сапраўды дапамагаюць, яны дзейнічаюць досыць асцярожна. Ну ёсць гэты вопыт 21 года. Я не думаю, што Лукашенко забыўся про 21 год і гатовы ізноў пайсці на паўтарэнне, якое яму будзе каштаваць дорага, вельмі дорага. Але вот я так разумею, адказ на пытанне, якое нам задаў глядач Браніслав Перель-Новак праз донат. Дзякуй, Браніслав. Чаму Лукашенко не можа просто спыніць міграцыю ў абмен на адкрыццё памежнага перахода пад Гродна? Адказ у тым, што ёсць сумневы ў яго самастойнасці, ці ўсё ж таки нешта іншае? Тут пытанне сапраўды ў тым, наколькі самастойны Лукашенко ў прыняцці рашэнняў. Бо тое, што мы зараз ведаем пра гэтую нелегальную міграцыю, якая ідзе праз тэрыторыю Беларусі. Шмат хто з нелегальных мігрантаў прыбывае спачатку не ў Беларусь, частка прыбывае сапраўды ў Беларусь, але большая частка, напэўна, ідзе праз тэрыторыю Расійскай Федэрацыі. То бок Расійская Федэрацыя ў гэтым праекце ўдзельнічае. У гэтым сэнсе самастойнасць Лукашэнкі, яна відавочна абмежаваная. Другое пытанне, яно тычыцца ўвогуле стасункаў з еўрапейцамі. На дадзены момант знешняя палітыка Беларусі вельмі моцна, асабліва на заходнім напрамку, залежыць ад расійскай знешняй палітыкі. Там ідзе каардынацыя. І мы бачым, якія зараз стасункі паміж еўрапейцамі і Расіяй. І прынамсі з такімі краінамі, як Польшча на заходнім баку і Расійская Федэрацыя. Уявіць, што ў такіх умовах, калі стасункі паміж Расіяй і Еўропай толькі пагаршаюцца, і рыторыка ўсё больш і больш радыкалізуецца з расійскага боку пераважна, уявіць, што тут Лукашенко пойдзе з еўрапейцамі на нейкія кампрамісы, дамоўленасці і іншае вельмі цяжка. Тут для Лукашэнкі хутчэй пытанне лаяльнасці. Ён выдатна разумее, у якіх умовах ён працуе, што ён можа зрабіць, чаго ён не можа зрабіць. Так што ў гэтым сэнсе я не думаю, што тут могуць быць найбліжэйшым часам нейкія прарывы. Калі стасункі паміж Еўропай і рэжымам Лукашэнкі бліжэйшым часам не пагоршацца, дык гэта ўжо будзе вынік. Тут дынаміка хутчэй адмоўная ўсё ж таки. Давайте да іншай гучнай тэмы. Гэта інтэрв'ю, якое было апублікавана у Палітыка і якое даў намеснік
намеснік Кіта Келага Джон Коул, які расказаў про тое, як ён піў гарэлку з Лукашэнкам, і дзякуючы гэтаму алкагольнаму контакту у амерыканскай дэлегацыі атрымалася выцягнуць з-за кратаў 14 вязняў. Як вы ставіце да гэтых шчыраванняў Коула і ўвогуле чаму менавіта зараз яны з'явіліся? Давайте пачнем з кантэкста, і сапраўды гэта вельмі цікавае пытанне, чаму зараз. Палітыка — гэта выданне, якое з самага пачатку вось гэтай кансультацыі паміж лукашэнкаўцамі і амерыканцамі імкнулася высветліць, так бы мовіць, патаемныя пытанні, што там адбываецца, бо гэта такая вельмі тыповая тэма для палітыка. Палітыка — гэта выданне, якое адрозніваецца тым, што яно імкнецца прадэманстраваць, таму яно і палітыка, яны імкнуцца прадэманстраваць палітычныя механізмы, яны паказваюць, як працуе сапраўды палітыка. І калі вось ідуць такія перамовы паміж Александром Лукашенко, у якога статус апошняга дыктатара Еўропы і галоўнага партнёра і саюзніка Расіі, а з другога боку адміністрацыя Трампа, калі вось такая надзвычайная падзея адбываецца, то вось гэта якраз такі выдатная магчымасць для палітыка прадэманстраваць, як яны разумеюць палітыку, якія ў іх крыніцы, што яны ведаюць, што яны могуць прадэманстраваць. Так што зараз у іх гэта сапраўды атрымалася, хутчэй за ўсё таму, што была, напэўна, нейкая дамоўленасць паміж Злучанымі Штатамі, або паміж Коулам, Келагам з аднаго боку і Лукашэнкам з другога боку, што пэўны перыяд часу гэтая інфармацыя не будзе выходзіць у публічную прастору. Ну і сапраўды пэўны сэнс у гэтым ёсць, бо зараз, калі гэта ўсё ж такі ў публічнай прасторы, мы маем ліпень, мы маем сезон адпачынкаў, і цікавасць да гэтай тэмы, яна сёння відавочна не такая, як гэта было ў чэрвені. Каб там праз некалькі дзён пасля вызвалення Ціханаўскага адразу з'явілася інфармацыя пра тое, што вось якія там былі падрабязнасці, гэта бы мела б зусім іншы эфект, чым сёння, калі ўжо пэўны час прайшоў. Тое, што распавядае Коул, мне падаецца, мяне гэта не здзіўляе, гэта не тое, што я б тут мог сказаць у манеры Станіслаўскага «не веру». Не, як раз такі гэта ўсё падаецца праўдзіва, то, як Лукашенко выглядае там амерыканскімі вачыма, уся гэта экзотыка, якую апісвае Коул, ну гэта не тое, што немагчыма сябе ўявіць. Не, напэўна, так сапраўды і было. Коул, ён імкнецца прадэманстраваць сваю ролю, што вось які ён разумны, які ён хітры, яму даверылі вось такую важную заяву. Ён же падкрэслівае, што важную задачу, ён же падкрэслівае, ён тэхнічная асоба. Палітычныя рашэнні — гэта не яго справа. Яго там накіравалі вось з пэўнай місіяй. Трэба правесці перамовы з такім, ну, як бы мовіць, экзатычным, складаным хлопцам, назовем гэта так. Вось з ім непроста, там ёсць свае асаблівасці. Вось паглядзі, можа у цябе атрымаецца. І у Коула сапраўды атрымалася. Вось там ён кажа, што трэба там з гэтым Лукашэнкам было выпіць, ён выпіў. Трэба было знайсці падыход, ён знайшоў. Вось які ён добры. А вось гэтыя ўсе гісторыі пра гарэлку, ну гэта вельмі тыпова, стэрэатыпна. Ну, думаю, што так насамрэч яно і было, но яно паказвае, наколькі насамрэч у Лукашэнкі ўсё па-савецку вырашаецца. Бо калі я чытаў гэтую гісторыю Коула, мне адразу згадваліся мемуары розных заходніх палітыкаў, дыпламатаў, як яны праводзілі перамовы там з тым жа Хрушчовым, Брэжневым, альбо ў Расіі пасля 91-го года з Барысам Ельцыным, што вось трэба добра пасядзець, паразмаўляць. Ну, я не п'ю гарэлку, але ж яны гаспадары, яны ж такія, яны ж, так бы мовіць, вось гэта іх у двукосе рускія традыцыі. У гэтым сэнсе я думаю, што Коул не адрознівае. Для яго Лукашенко гэта не нейкі беларускі палітык. Гэта для яго такі тыповы рускі мужик. І вось уяўленне пра то, як з гэтымі рускімі трэба паводзіць перамовы. Ну, трэба з ім выпіць гарэлкі. Ну, добра, гарэлка, напэўна, гэта не той напой, які Коул спажывае, але што рабіць? Калі гаспадар такі,
ну вось выпілі, паразмаўлялі, Лукашенку спадабалася, ну і відаць Лукашенку сапраўды спадабалася. Ён жа падчас сустрэчы з Келагам, ён там і абдымаўся з Колам і паказваў, што іх склаліся асаблівыя стасункі, то бок Кол сваю місію выканаў, і ён у гэтым жа артыкуле падкрэслівае, што ён у прынцыпе гатовы, калі ягоныя паслугі будуць запатрабаваны, але гэта не ён гатовы зноў пайсці сустракацца з гэтым Лукашэнкам, але гэта не ягоныя пытанні. Вырашаюць сур'ёзныя пытанні не такія людзі, як Кол. Гэта паказвае, што вось перамоваў такіх, як вось распораз была ж гаворка пра тое, што там была нейкая здзелка. Кол гэта не той чалавек, якога пасылаюць там нейкія здзелкі абмяркоўваць. Так што хутчэй за ўсё ніякіх здзелак там насамрэч не было. Хачу толькі адну рэч падкрэсліць, яна мне падаецца важнай у гэтым кантэксце. Гэта цікавыя анекдатычныя акалічнасці, ну такія, так бы мовіць, штрыхі, якія дазваляюць лепш зразумець асобу Лукашэнкі сённяшнюю, як выглядае сёння Лукашенко, які ў яго светапогляд, і з другога боку, як ён успрымаецца амерыканцамі. З гэтага пункту гледжання гэта ўсё цікава. Калі мы паглядзім на будучыню, вось пытанне перспектывы, тут узнікаюць сапраўды розныя пытанні. Звычайна у дыпламатыі, асабліва ў такой вось складанай дыпламатыі, такія акалічнасці не выходзяць у публічную прастору. Таму яны і не выхадзілі пэўны час. Яны выходзяць у публічную прастору толькі ў той момант, калі яны ўжо не ў стане сапсаваць асабістыя стасункі і іншае. І вось калі я пагляджу на тое, што распавядае там Кол з пункта гледжання Лукашэнкі, альбо з пункта гледжання беларускай дзяржаўнай прапаганды, ну гэта не выглядае так ужо прыгожа. Не, Кол там кажа, што Лукашенко і разумны, і хоча палепшыць стасункі з амерыканцамі, то бок кампліменты яны прысутнічаюць. Але ўсё ж такі, напэўна, Лукашенко выглядае не так, як бы ён хацеў сябе бачыць на старонках такога выдання, як «Палітыка». Таму я прыходжу пасля гэтай публікацыі да высновы, што амерыканцы у прынцыпе гатовыя да будучых кантактаў з Лукашэнкам, то бок дзвер не зачынена, але вось гэты этап, за які адказваў Кол, ён, напэўна, ці пастаўлены на паўзу, альбо ён скончыўся. Бо калі гэтыя падрабязнасці выйшлі, ну, гэта паказвае, што на бліжэйшым часам, хутчэй за ўсё, такіх кантактаў, такіх абменаў не будзе. Хаця што значыць бліжэйшым часам? Сітуацыя знешнепалітычная можа так змяніцца, што бліжэйшы час скароціцца і ўжо ў жніўні альбо ў верасні мы пабачым нешта новае. Першым я так наступнае удакладняючае пытанне да спадару Фрыдману буду задаваць. Я хацеў бы ўсім нагадаць пра тэлеграм-канал спадара Александра. Калі ласка, подписывайтеся, каб не пропусціць вось яго такія аналізы. Безумоўна, кожны тыдзень ён бывае у нас у эфіры, і для того, каб пабачыць, паслухаць нас у эфіры Еўрарадыё, безумоўна, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Але паміж нашымі гэтымі эфірамі у нас у студыі, калі ласка, подписывайтеся на яго тэлеграм-канал. Дарэчы, вось вы кажаце пра тое, што гэта не размова не ідзе пра нейкія здзелкі, што гэта вось ну такая разовая поездка, разовое заданне. То есть это можна сказаць увогуле пра увесь працэс так званых перамоваў паміж Вашынгтонам і Мінскам, што не ідзе нейкая такая агульная нейкая такая перамоўны працэс, вот нейкія там часам яго абмяркоўваюцца магчымыя здзелкі, саступкі і гэтак далей, а такімі наскокамі просто раз візіт, два візіт, ніяк адно з другому не звязана. Ці як вам это бачыцца? Я б усё ж таки нават не называў, я імкнуся гэтага слова перамовы пазбягаць. Бо перамовы насамрэч можна было б сказаць пра нейкія перамовы, калі б у Беларусь завіталі тыя людзі, якія прымаюць рашэнні. І Кол кажа пра гэта ў матэрыяле «Палітыка», што да калі вы жадаеце высветліць, ну я раблю просто парафраз і працягваю ягоную думку. Калі вы жадаеце зразумець, якія мэты амерыканскай палітыкі, звяртайцеся,
калі ласка, у Дзярждэп гаспадара Рубіо. Ён вырашае гэтае пытанне. Моя задача была, ён вядомы ж, гэта не прафесійны палітык. Ён набыў вядомасць як адвакат Трампа. Ён чалавек, які прыходзіць у важны момант, калі трэба вырашыць пытанне. Ну, у гэтым выпадку гаворка ішла пра амерыканскіх грамадзянаў альбо пра палітзняволеных. І ў кантэксце амерыканскіх грамадзяне палітзняволеныя, то бок трэба было вырашыць гэтае пытанне. І ён паехаў гэтае пытанне вырашаць. Што тычыцца там розных пытанняў, якія цікавяць Лукашэнку, санкцыі, вяртанне амерыканскага амбасадара ў Мінск, розныя магчымасці супрацоўніцтва, удзел Лукашэнкі, напрыклад, у перамовах вакол Украіны, гэта ўсё тыя пытанні, якія Кол не вырашае. А Келах? І Келах таксама не вырашае. І ў гэтым сэнсе Келах таксама чалавек, які працуе, займаецца падрыхтоўкай рашэнняў. Рашэнні там прымаюцца ў адміністрацыі на іншым узроўні. Апошняе слово, знешнюю палітыку Злучаных Штатаў сёння, галоўныя напрамкі знешняй палітыкі Злучаных Штатаў, гэта ўсё ж такі Рубіо і Трамп, які таксама вельмі актыўна займаецца знешняй палітыкай. То бок Келах альбо Кол же фактычна ён намеснік Келага нават па Украіне. Яны могуць паслухаць, яны могуць выказаць сваё меркаванне, альбо тое, што яны лічаць, альбо тое, што з'яўляецца меркаваннем амерыканскай адміністрацыі, і данесці гэта вышэй. Менавіта там, дзе будуць і прымацца адпаведныя рашэнні. Вот і ў гэтым матэрыяле мы пабачылі то, як глядзіць той жа Кол на Лукашэнку. І зноў жа, гэта такое пытанне. Ці сапраўды той вобраз Лукашэнкі, які ў гэтым артыкуле мы бачым, што гэта тое, як яны яго разглядаюць. Альбо гэта, магчыма, таксама той матэрыял, які павінен Лукашэнку, так бы мовіць, заахвоціць да далейшага ўдзелу у гэтых кансультацыях. Я думаю, што там сапраўды ішло вось на такім узроўні. Яны там сядзелі, размаўлялі, амерыканцы выказваліся свае думкі, Лукашенко выказваў свае думкі. Гэта быў такі абмен пазіцыямі, абмен пытаннямі. Хутчэй за ўсё, і ў гэтым я ў гэтым упэўнены, шчыра кажучы, Лукашенко давёў да амерыканскага боку свае пажаданні. Што ён жадае? Ну, гэта вельмі проста. Адмена санкцый, вяртанне амбасадара, магчыма, нейкі удзел у далейшых, у будучых перамовах вакол Украіны. То бок гэтая пазіцыя была даведзена, і каб зацікавіць амерыканцаў у далейшых кансультацыях, ён таксама зрабіў канкрэтныя крокі. Вось вы да мяне прыехалі, вы са мной паразмаўлялі, я вам сказаў, што я хацеў бы атрымаць, і каб вам лепш прымаліся рашэнні, каб у вас склалася лепшае ўражанне, і мы палепшым фон нашых размоў, вось, калі ласка, выходзяць вы жадаеце амерыканскіх грамадзянаў, выйшлі. Ну вось мы яшчэ нават гатовы пайсці далей. Вось, выпускаем Тихановскага. Вось у такім сэнсе. А далей ён чакае ад амерыканцаў, думаю, чакае і расчараваны тым, што гэтых крокаў пакуль няма, ён чакае ад амерыканцаў нейкія крокі ў свой бок. Як ужо мінулы раз мы пра гэта размаўлялі. Лукашэнку, канешне, прыемна, напэўна, папіць гарэлкі з амерыканцам Колам, альбо паціснуць руку Келаху, усё ж такі ў кантакты з амерыканцамі гэта ў яго бывае вельмі рэдка, але не думаю, што для гэтага ўсё арганізоўвалася. Ён жадае большага. Ён жадае прынамсі таго, што адменіць нейкія санкцыі. А што мы бачым зараз з амерыканскага боку? А мы нічога не бачым. Вось ёсць гэты матэрыял палітыка, дзе выказаўся Кол, а што насамрэч думае Трамп, калі ён увогуле нейкім чынам задумваецца пра Беларусь, а што пра гэта думае Рубіо і іншыя людзі, якія займаюцца знешняй палітыкай Злучаных Штатаў на гэтым напрамку, а вось пра гэта мы па-ранейшаму не ведаем. Няма ніякіх выказванняў, няма ніякіх канкрэтных крокаў. Так што думаю, што Лукашенко ў пэўным сэнсе расчараваны.
Ну так вось что там можа жадаць ад гэтых контактаў Лукашэнкі? Ну можна меркаваць, яны в прынцыпе і самі не один раз гэта агучвалі свае хацелкі, але сыходзячы з гэтага матэрыяла, ну прынамсі як яно падаецца Коўлам, у мяне такое ўражанне, што ўвесь гэты візіт быў толькі выключна дзеля того, каб вызваліць гэтых людзей. 14 гэтых чалавек, найперш грамадзянаў іншых краінаў, але і вось беларускіх палітвязняў. То есть а мы ж так доўга разважалі, якія ж все ж таки мэты пераследавал Вашынгтон, дзеля чаго былі яму контакты. Атрымліваецца, што вот толькі дзеля гэтага, ці ўсё ж таки не ўсё так адназначна? Я думаю, что там два чынніка. Першы, ім сапраўды было цікава паглядзець тут што тут напэўна трэба падкрэсліць. Вось чым адрозніваецца стаўленне адміністрацыі Трампа да знешняй палітыкі, прынцыпы вядзення знешняй палітыкі Трампа ад адміністрацыі Байдена. У часы Байдена было ўспрыняцце Лукашэнкі як марыянеткі Расіі, поўнай марыянеткі, і быў прынцып такі, ну пра што з ім размаўляць, ну няма пра што размаўляць гэтым чалавекам. Лукашенко, я думаю, калі былі б магчымасці паразмаўляць з амерыканцамі ў часы Байдена, ён бы і тады паспрабаваў. Ну тады знешні палітычны кантэкст быў іншы, і іншыя былі стасункі паміж Злучанымі Штатамі і Расіяй. Тут гэта трэба разглядаць менавіта ў гэтым кантэксце. Лукашенко робіць нейкія знешнепалітычныя крокі на заходнім напрамку пасля 2022 году, калі ён ведае, што гэта суадносіцца з мэтамі і інтарэсамі Расіі. Ён не ідзе супраць Расіі, ён не можа сабе гэта дазволіць. Хаця, дарэчы, паглядзім, што будзе ў будучыні. Шмат што мне падаецца, можа гэта трохі парадаксальная думка, але ўсё ж таки я і агучу. Шмат што залежыць ад таго, чым скончыцца канфлікт паміж Азербайджанам і Расіяй. То бок фактычна гэта ўсё больш і больш выглядае яшчэ як асабісты канфлікт Аліева і Пуціна. І тут Лукашенко ў цяжкім становішчы. З аднаго боку старэйшы брат, з другога боку адзін з найлепшых сяброў. Я маю на ўвазе Аліеў. То бок калі Аліеў будзе ў гэтым змаганні, так бы мовіць, пераможа, можа і Лукашенко будзе дзейнічаць больш актыўна. Аліеў будзе для яго такім пэўным прыкладам. Ну гэта зноў жа спекуляцыі, паглядзім, што там будзе будучыні. Вяртаючыся да Лукашэнкі і амерыканцаў. Зараз гэтыя перамовы, гэтыя не перамовы, кансультацыі, скажем так, яны былі магчымы ў кантэксце збліжэння паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі. Гэта ўсё так. Амерыканцы былі не супраць, бо Трамп лічыць, што мы можам размаўляць з кім заўгодна. Лепш размаўляць, чым не размаўляць. Гэтыя прынцыпы, вось гэта дыктатар, а вось там парушаюцца правы чалавека, гэта Трампа ўвогуле не цікавіць. Жадае гэты чалавек з намі паразмаўляць? Ну паглядзім, што ён у стане нам сказаць. Ці цікавы ён нам. Ну вось я думаю, што ініцыятыва ішла з беларускага боку, амерыканцы адгукнуліся, але там падыход прагматычны, якія ў нас мэты. Што мы жадаем дасягнуць? Што для нас як бы задача мінімум? Там ёсць амерыканскія грамадзяне, якіх можна выцягнуць? Так, там ёсць амерыканскія грамадзяне. То бок мы з ім паразмаўляем, але за тое, што мы ўвогуле з ім будзем размаўляць, ён павінен зарабіць гэта і гэта, вызваліць амерыканскіх грамадзянаў. Ён жадае працягваць кансультацыі? Ну добра, будзем размаўляць ім дальше, пачуем, што ён там хоча нам сказаць і як гэта можа ўсё выглядаць. Але і за гэта ён павінен зрабіць адпаведныя крокі. Ну вот хутчэй за ўсё так ішло. І Лукашенко, які сапраўды разлічвае на паляпшэнне стасункаў з амерыканцамі, ён рабіў у гэтыя стасункі ўсё новыя і новыя інвестыцыі. Мы зараз бачым, што даў Лукашенко. Каго даў Лукашенко. І мы бачым, што далі амерыканцы. Ну, публічна нічога не далі. Толькі здымкі з Келагам Лукашенко атрымаў, альбо абдымкі з Келагам, гарэлка з Коўлам і іншае. Вось. Ці гэта працягнецца ўсё, напэўна, залежыць усё ж такі ад жадання Лукашэнкі
Гэта першы момант. І другое, ад таго, што ўсё ж такі амерыканцы змогуць яму прапанаваць, ці ўвогуле пажадаюць яму прапанаваць. Бо Лукашенко не выглядае як нейкі філантроп, які гатоў рабіць усё новыя і новыя крокі. Вось я яшчэ зраблю. Мне падаецца, што ў гэтым сэнсе Сергей Ціхановскі гэта быў сапраўды з яго пункта гледжання апошняя інвестыцыя. Апошняя інвестыцыя ў якім сэнсе? Ну вось гэты крок я яшчэ зраблю. Ну калі амерыканцы і пасля гэтага не зробяць нешта канкрэтнае для мяне, што мне патрэбна, што мяне цікавіць, ну тады такіх крокаў больш не будзе. Так што ў пэўным сэнсе мы на перапутці. З аднаго боку зараз вырашаецца, ці гэтыя кансультацыі будуць працягвацца, калі працягвацца ў якім фармаце, і па-другое, ці могуць яны ўвогуле працягвацца ў сённяшнім знешнепалітычным кантэксце на фоне пагаршэння стасункаў Злучаных Штатаў і Расійскай Федэрацыі. З майго пункта гледжання ў мяне склалася такое ўражанне, што зараз мы перажываем такі пэўны перыяд паўзы. Паўза можа зацягнуцца, паўза можа перарвацца ў любы момант, і кансультацыі могуць працягнуцца. Ну і на завяршэнне, спадар Александр, я разумею, вот я паслухаў, дакладней пачытаў інтэрв'ю аднаму з нямецкіх СМІ Карлсона, ну той, который жыве не на нармальным даху, нармальным еўрапейскім горадзе, а ў ЗША, і лепш за ўсіх, аказваецца, разбіраецца у тым, што адбываецца ў вайне ва Ўкраіне. Ён лічыць, што Нямецчыне прыходзіць кірдык, вот, а Россия там ідзе ўверх, гэтак далей. Я разумею, складаная сітуацыя з Нямецчынай, даводзіцца неяк сводзіць канцы з канцамі, але ну я не чакаў ад вас, што вы будете паралельна з эфірамі на Еўрарадыё яшчэ і пісаць тэксты для тэлеграм-канала Тура. Потому что я почитал вашу ацэнку таго вот матэрыяла у палітыка, а потым мне скінулі скрын з Тура, і там у адзін. Як жа ж так? Ну гэта пытанне не для мяне, гэта пытанне для спадара Тура. Тое, што ён чытае мае тэксты, тое, што ён іх выкарыстоўвае, конечно, калі ўжо выкарыстоўваць, трэба выкарыстоўваць карэктна, але скажу па шчырасці, гэта не тыя людзі, ад якіх я чакаю нейкую карэктнасць. Ну хай чытаюць. Я ў прынцыпе я не супраць, каб яны чыталі, могуць нават каментаваць. Для мяне гэта было так досыць дзіўна. Усё ж таки я не чакаў велізарнага ўзроўня прафесіяналізму. Усё ж таки рабіць гэта настолькі адкрыта і так прымітыўна. Ну что тут скажешь? Ну хай працуюць. Ну я до таго, што оказывается, ну спрабавала ўсё ж таки прапаганда вот у асобе Тура нейкім чынам гэты матэрыял палітыка апрацаваць і падаць так, каб ён быў на карысць Лукашенко, тому что яны как бы не перадраў ён цалкам ваш тэкст, а ўзяў толькі там 2 абзацы, якія былі, ну как бы падавалі у выгодным святле ягонага гаспадара, а далей не пайшоў. Я тут па шчырасці таксама не вельмі ўпэўнены, што тое, што ён там перадраў так ужо пазітыўна для Лукашэнкі, але гэта ізноў жа вось гэтыя паводзіны яны шмат што паказваюць, як гэты артыкул, як вось гэта інтэрпрэтацыя, як яна ўспрымаецца беларускімі ўладамі. З аднаго боку вось тое, што напісалі, і тое, што там гэтыя моманты ёсць, гэтыя словы з боку Кола, што ён нават там быў гэты тост за Лукашэнку. Ну а як у Кола іншай магчымасці не было. Лукашенко пачаў з тоста за Трампа, ну і трэба было нешта адказаць. Ну калі не адказваць за Лукашенку, а тут вядуцца нейкія перамовы пра тое, каб выпусціць людзей, і задача Кола, ну добрыя стасункі атрымаць з гэтым чалавекам, з Лукашенкам, то прыходзіцца ісці на пэўныя кампрамісы. Але калі зноў жа ў гэтым артыкуле для Лукашэнкі куды больш адмоўнага
ўсё ж таки, як мне падаецца, чым станоўча. Ну яны вырашылі падысці селектыўна. У гэтым выпадку яны вырвалі гэтыя кавалкі. Іншыя прапагандысты, падаецца, падышлі ўсё ж таки больш разумна ў тым сэнсе, што яны гэтую тэму увогуле не закраналі, і гэта сапраўды лепшая гісторыя з пункту гледжання прапаганды. Што тычыцца Такера Карлсона, то гэта, якого вы таксама закранули, так, гэта амаль 2-гадзіннае інтэрв'ю намесніку галоўнага рэдактара выдання Більд Паулю Ронсхаймеру. Досыць цікавае інтэрв'ю, такое тыповае для Карлсона. Яно дэманструе ягоны светапогляд. Вось, як ён бачыць свет, а значыць, не толькі ён, але і пэўная частка, даволі значная, дарэчы, частка амерыканскага грамадства. Карлсон вельмі ўплывовы чалавек. Мяне больш зацікавіла тыя умовы, у якіх гэта інтэрв'ю стваралася. Пауль Ронсхаймер выпусціў падкаст, прысвечаны гэтаму інтэрв'ю. Там ён распавядае пра Карлсона, яго асаблівасці, і там таксама ўзнікае гэтае пытанне. Чаму ён паўтарае маскоўскія наратывы? Вось таму, што ён там распавядае, гэта тое, што мы можам пачуць ад Пуціна, што мы можам пачуць ад Лаўрова. І там ідзе такое аб'ясненне, так яны тлумачэнне. Чаму гэта так адбываецца? Таму што Карлсон першае імкнецца прадэманстраваць сваёй аўдыторыі тое, што яна хоча пачуць. Ён сапраўды, па-другое, верыць у яго такі светапогляд, ён вельмі шмат чытае рознай літаратуры, звязанай з Расіяй, і яго сапраўды такі апалагетычны погляд на Расію. Ну і яшчэ такі момант, што Карлсон заўсёды чалавек, які імкнецца ісці супраць мейнстрыма. Якім бы ні быў мейнстрым, Карлсон супраць яго. Вось мейнстрым, ён супраць Владзіміра Пуціна, у тым ліку і Злучаных Штатах, і таму Карлсон на расійскім баку, на баку Пуціна, і распавядае тое, што ён распавядае. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца. Я нагадаю, што з намі у сваём штотыднёвым аналітычным эфіры быў Александр Фридман, гісторык, палітычны аналітык. Так што подписывайтеся на яго телеграм-канал. Спасылачка ёсць у нас у апісанні гэтага відэа. І не забывайте подписываться на YouTube-канал Еврорады і наш новы YouTube-канал Навокал. Ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і задавайте свае пытанні. Браніслав, выбачаюся, што ваше другое пытанне праз донат не задалі спадару Александру. Можа быть, мы наступнаму нашаму эксперту на наступным эфіры яго агучым, але тут мы уже мусім развітвацца. Дзякуй вялікі, спадар Александр, да сустрэчы. Жыве Беларусь.